Расія праводзіць ціхі захоп Беларусі, каб стварыць з нашай тэрыторыі пагрозу для НАТО. Гэта вынікае са справаздачы уплывовага амерыканскага інстытута. Калі ў Маскве плануюць скончыць паўзучую агрэсію супраць Беларусі, і галоўнае, як мы можам ёй супрацьстаяць. Пра гэта мы сёння пагутарым у праграме «Пра свет». З вами Сергей Пелеса. Вітаю вас на Белсаце. Документ под назвай «Тихий расійскі захоп Беларусь» складаецца са 108 сторонок. Яго апублікаваў амерыканскі інстытут вывучэння вайны. Зусім недавно, у мінулым месяцы, мы абмяркуем гэты рапорт, асноўныя думкі з яго, таксама сітуацыю у Беларусі пасля імітацыі выбараў з маімі гостьмі. Са мною суды Вадим Кабанчук. Вітаю, Вадим. Добрый вечер. Прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінету па абароне і нацыянальнай бяспецы, былы намеснік камандзіра палка Кліновскага. А на сувязі з намі Каміль Клысінскі, аналітык Варшаўскага цэнтру ўсходніх даследаванняў, даследнік палітыкі Беларусі. Вітаю, Каміль. Вітаю, добрый вечер. Добрый вечер. Першае пытанне да цябе, Вадим. Выглядае, што лёс Беларусі ўжо вызначылі ў Маскве, як гэта здаралася не раз у нашай гісторыі. Наша радзіма, калі гэты план маскоўскі будзе рэалізаваны, фактычна будзе захопленая Расіяй да 2030 года, праз 5 гадоў. Ці гэты працэс яшчэ можна затрымаць, і што трэба рабіць дзеля таго, каб паблытаць гэтыя кремлёўскія планы? У россиян есть такая примовка: гладко было на бумаге, да и забыли про овраги. Мы памятаем, як напередодні уварвання в Україну у 22-м годі, яны по планам отводили хто 3 дні, хто пару тижнів на існування держави України. І ми бачимо що зараз, що вже полгоди йде операція української армії на території самої Росії, до чого привела Путіна і Лукашенка так зване СВО. Ми зараз були удільниками Костюшковського форуму в Гданьску, і наприкінці глядели мастацький фільм про Костюшку, про генерала. І це дає нам натхнення, це дає нам національна наша пам'ять, показує на те, що у самих несприяльних умовах наші продки уздимали стяг боротьби, уздимали повстання. І я думаю, що нам варто орієнтуватися такий складаний час менавіта на події минулого, на наших національних героїв, Костюсь Каліновський, які, коли, може бути, були такі раціональними розважальниками, вони, може бути, і не наважились би на ті діяння, які вони зробили. Але, я думаю, дякуючи в тим ліку і їх діянням, сьогодні існує така держава, як Білорусь. Це дає нам моц, гэта дае нам веру, і будзем рыхтаваць адпаведныя інструменты, адпаведныя рашэнні склаўшыся сітуацыі. Так, сёння мы не можам казаць, што в такі час давайте все выступаць за гасламі антываеннага руху. Бо як бы так зрабілі украінцы, расіяне ўжо былі б зараз во Львове. Мусім гатовіцца к гэтай сітуацыі. Зразумела. Камілю, да цябе пытанне наступнае. Паводле гэтага рапарту, гэтай справаздачы, які падрыхтаваў інстытут вывучэння вайны амерыканскі пад назвай «Тихий расійскі захоп Беларусь», выглядае так, што на Захадзе, прынамсі, частка аналітыка ўжо паставіла крыж на Беларусі. Маўляў, ёсць новая сітуацыя, Беларусь частка Расіі ў войсковым палітычным сэнсе. Давайте да гэтага рыхтавацца. Ці гэта сапраўды так, як у Польшы глядзяць на гэтую праблему? Вопрос неоднозначный. Это зависит от страны члена Евросоюза, от отдаленности этой страны, вовлечения элит и аналитиков экспертного сообщества данной страны в вопросы бывшего советского пространства, в том числе в вопросы проблемы Беларуси. В случае Польши я бы не сказал, что все уже пропало и никто не считает Беларусь государством. Мы всегда стремились к тому, чтобы укреплять независимость Беларуси. Это вытекает не из эмоций, в чем нас упрекают, особенно в России, а из прагматизма просто. Это результат прагматичного мышления о том, что нам нужен адекватный сосед, свободная, демократичная Беларусь, независимая от России. На данный момент Беларусь не совсем независимая, мягко говоря, и совсем не демократичная.
Но это не значит, что мы должны попрощаться с идеей такой Беларуси в будущем. Польские эксперты, польские аналитики, по-моему, тоже литовские, латвийские, чешские и так далее, все аналитики из региона считают, что надо стремиться к тому, чтобы в будущем Беларусь была свободной и независимой. Так, дякую, Камілю. То бок гэта дае надзею на тое, што Беларусь яшчэ не спісалі як бы са спісу суверенных незалежных дзяржаў, хаця ёсць у нас праблемы з гэтым, і што Беларусь не прызнаецца расійскай сферай уплыву. Я прапаную паглядзець сюжэт, потым мы вернемся да нашай размовы, а сюжэт пра імітацыю выбараў, якія адбыліся каля 10 дзён назад у Беларусі. Рэжым спрабуе пераканаць грамадства, што Лукашенка мае ашаламляльную падтрымку, і за яго прагаласавалі мільёны. Тым часам рэпрэсіўны клімат у Беларусі не ідзе на пацяпленне, а адносіны з Захадам не паляпшаюцца. Хоць рэжыму гэта патрэбна з пункту гледжання эканамічных перспектываў. З рэжымам адбываюцца дзіўныя і нелагічныя рэчы. Звязана гэта можа быць з тым, што сапраўдны рубікон для Лукашэнкі наперадзе. Сюжэт Евгена Волошина. Спецаперацыя «Выбары ў Беларусі» была праведзеная. Ніхто не перашкодзіў дыктатару перапрызначыцца на 7-й тэрмін. Але ўсё адно нешта не так. Когда тебе люди доверяют, они же смотрят и думают, ну, спаситель там и так далее, кто как. Время непростое, этот год будет очень сложным. К вам как на войну. Да якіх цяжкасцяў рыхтуецца Лукашенка? У Беларусі няма і намёку на будь-якія пратэсныя праявы. Войны на нашей территории не здарылася, что ж тады не ў парадку. У Москвы, конечно, теперь вообще денег нету. Нету денег не только на там, Беларусь, но нету денег на Абхазию, нету денег для Южной Осетии, нету денег для ничего. Как бы. Лукашенку, безумоўна, трывожыць эканоміка. Доля экспорту ў Расію перасягнула за 70%. І любыя праблемы ў РФ – гэта аўтаматычныя праблемы ў Беларусі. Але ёсць і іншая нагода для перажыванняў. Ідуць перамовы Трампа і Пуціна, дзе ў ролі разменнай манеты можа апынуцца Лукашенко. Белорусская тема, она, конечно, входит в тему переговоров по Украине. Конечно же. Убирать Лукашенко – это позитив для всего мира. Как бы. Это не значит, что там в Беларуси наступает демократия или что-то такое. А им и не надо. Вот им надо именно показывать, что есть движение, как бы вот старые диктаторы уходят, понимаешь. Уже это позитивно для дипломатии. Поэтому вот это вот такая может быть. Якія б лічбы дыктатару не пісалі ў выбарчых камісіях, гісторыя паказвае, што сістэмы кшталту лукашэнкаўскай маюць уласцівасць да раптоўных абвалаў. Той же рэжым Чаўшэску ў Румыніі ў 89 годзе. Большасць аглядальнікаў было ў пачатку 89 года ўпэўнена, што румынская дыктатура вельмі трывала і там нічога не можа з ёй адбыцца, яна будзе існаваць надалей. Напрыканцы 89 года ўжо не было ні дыктатару Чаўшэску і ўжо знік гэты камуністычны рэжым. Так што ў гэтым сэнсе я б сказаў бы так, рэжым Лукашэнкі выглядае трывала. А наколькі ён трывалы, гэта пытанне адкрытае. Гэта мы зможам адказаць на гэтае пытанне, калі падзеі будуць разгортвацца іншым чынам, калі будуць. А падзеі, імаверна, будуць разгортвацца іншым чынам у выніку перамоваў па ўкраіне. Калі падсумаваць, то Александр Лукашенко мае нагоды для перажыванняў, нягледзячы на ягоныя здольнасці да балансу і палітычнага выжывання. І выглядае, што лёсавызначальныя працэсы не за гарамі. Вадим, сілавікі ў Беларусі, прапаганда рэжыму, асабліва перад выбарамі, вельмі інтэнсіўна пужалі зноў добраахвотнікамі ва ўкраіне, ветэранамі, нейкімі парамілітарнымі арганізацыямі беларускімі ў дзяржавах еўразвязу. Што гэта было? Это была проста такая страшылка як бы на ўнутраныя патрэбы, а можа крыху для Расіі. Ці сапраўды вось гэты рух добраахвотніцкі шырокі, так? Этой дзейснай вайры былы, яны сапраўды ствараюць нейкую пагрозу для рэжыма Лукашэнкі, хаця б патэнцыйную. Як бы ты ввогуле ацэніў ролю добраахвотніцкага руху беларускага, які стварылі беларусы, якія абараняюць Украіну?
Безумоўна, рэжым вельмі трывожыцца з нагоды існавання беларускіх добраахвотных часцей падраздзяленняў ва ўкраіне. Мы ведаем, што з пачатку атрымання незалежнасці ў 91 годзе беларуская армія не брала ўдзел ніякіх збройных канфліктах, і можна сказаць, што ў тых соцень добраахвотнікаў беларускіх, якія прайшлі праз украінскі фронт, зараз маецца унікальны досвед, якога не мае беларуская армія. При адносна невялікай кампаненце сухапутных сілаў, то тыя добраахвотнікі, якія прайшлі прынаймні праз полк Каліновскага, яны ўжэ складаюць значную частку. Я скажу, што мы бачым сігналы з Беларусі, калі адбываюцца, напрыклад, такія дзеянні, як рэйд Прыгожына ў Расію, ці зараз курская аперацыя, якую праводзіць украінская армія. Ідуць сігналы з Беларусі, што гэта вельмі закранае лукашыстаў, лукашысцкіх сілавікоў. Яны, безумоўна, экстрапалююць лёсы сваіх калегаў з Сірыі, з іншых краін, якія склаліся картачныя домікі так вельмі раптоўна. І я скажу, што беларускія добраахвотнікі адыграюць пэўную роль у беларускай наўноўшай гісторыі. Якая будзе гэта роль, пакажа час. Але нават той внёсак, які зараз уже дадалі беларусы у супольную барацьбу разам з украінцамі, і ён уже заўважаны, ён недарэмны, і супольная барацьба далей працягваецца. Камілю, да цябе наступнае пытанне па атмасферы ў Беларусі, па сітуацыі пасля выбараў. Думаю, што ты заўважаеш, сочыш за афіцыйнымі паведамленнямі прэс-службы Лукашэнкі, увесь час публікуюць усё новыя віншаванні з перамогай Александра Лукашэнкі ў гэтых псеўдавыбарах з розных дзяржаваў Азіі і Афрыкі, так? Хаця прайшло ўжо больш 10 дзён. Мне складаецца ўражанне, што значная частка гэтых віншаванняў прыходзіць са спазненнем вялікім, так? На твою думку, ці гэта нармальная сітуацыя? Што ўвогуле адбываецца з гэтымі віншаваннямі? Я, если честно, не вижу никакую интригу в этом. Состав этих государств, которые поздравляют Александра Григорьевича с очередной, в кавычках, конечно, элегантной победой, как он обычно говорит, это обыкновенный состав. Это все по старым, не совсем хорошим традициям. Там, прежде всего, числятся страны, у которых тоже есть разные проблемы с демократией и своеобразное отношение к правам человека. То, что за опозданием, может, некоторые подходят к этому формально и ждали формальных, окончательных результатов выборов, которые озвучивали после 2 февраля. Может поэтому. Если в этих поздравлениях появилась бы хотя бы одна страна из Евросоюза, или, например, США, я бы в этом вот уже искал интригу. А пока там старые добрые, недобрые друзья белорусского режима. Самое главное, что Путин поздравил Лукашенко. И видно, что там все без больших изменений пока. К аннексии, о которой говорит доклад, с которого мы начинали Института изучения войны, до этой аннексии пока далеко. Оба диктатора хотя бы делают вид, что понимают друг друга и поддерживают друг друга. И на этом опирается на самом деле Александр Лукашенко и его власть в Беларуси. Это самое главное. Эти поздравления из Москвы. Хотя есть маленькая интрига, что пока Песков не подтвердил визит Александра Лукашенко в Москве, а Лукашенко уже успел сказать, что первый визит будет именно там. Но это, по-моему, вопрос времени. Так, Лукашенко любіць апярэджваць падзеі і анансаваць візіты, которые до конца яшчэ не пацверджаны. Мы яшчэ пра гэта сёння крыху пагутарым з вашага дазволу, а пакуль прапаную паглядзець сюжэт вось на якую тэму. Пра тое, што дыпламатычная перапалка паміж Менскам і Варшавай працягваецца з боку Лукашэнкі. Ягоны МЗС зноў просіць польскіх калегаў не суваць нос куды не трэба. Так яны выразіліся. Але і ад дыялогу не адмаўляецца. А яшчэ адміністрацыя дыктатара хваліцца колькасцю віншаванняў на адрас самаабвешчанага прэзідэнта ды вялізнай колькасцю прапановаў замежных візітаў. Дзе праўда, а дзе бравада лукашэнкаўскіх чыноўнікаў, разбіраўся Віталь Бабін.
Не суй свайго носа туды, куды не трэба. Лукашэнкаўскі міністр замежных справаў Максім Рыжанкоў прадэманстраваў чарговае хамства на адрас польскага калегі Радослава Сікорскага, які даваў ацэнку псеўдавыбарам, што адбыліся ў Беларусі 26 студзеня. Рыжанкоў, што праўда, ізноў паўтарыў жаданні свайго гаспадара наладзіць дыялог. Мы открыты для диалога. Президент об этом сказал. Более того, у нас очень много есть вопросов, которые требуют обсуждения, требуют разрешения. И Министерство иностранных дел Польши об этом четко знает, и у нас есть контакты, мы в предварительном порядке об этом говорим. Но, знаете, вообще поведение Польши напоминает, вот они сделали всю ставку на этих беглых. У наступны дзень на форуме Касцюшкі ў Гданьску кіраўнік польскага МЗС адрэагаваў на словы Рыжанкова, дакладней пакінуў іх на сумленні лукашэнкаўскага міністра. Беларусь мусіла б выконваць прынцыпы, запісаныя ў статуце АН АБСЕ. Так што парушэнне правоў чалавека і ўтрыманне дыктатарскай улады. Тут праблемы не толькі з правам беларускім, а культуру такіх заяваў я пакіну без каментара. Аднак ці ёсць насамрэч сёння такія кантакты, пра якія кажа Максім Рыжанкоў, Радослаў Сікорскі зняпраўдзіў гэтую інфармацыю? Беларускі бок добра ведае, што трэба зрабіць, каб такія кантакты адбыліся. А патрабаванні Варшавы для пачатку дыялогу не змяніліся. Дыктатар мусіць спыніць правакацыі на мяжы, выдаць забойцу польскага жаўнера і вызваліць палітзняволенага журналіста Анджэя Пачобута. Нам вядома, што Польшча прыкладвала шалёнае намаганне, каб вызваліць Пачобута. І на розных узроўнях спрабавалі і камунікаваць, і знайсці нейкія ўмовы. І нават была яснасць, што вызваліце Пачобута, адкрыем памежны пункт. Але гэта нікуды не прывяло. І выглядае, што ўсё спыняецца на Менску. Падчас гэтак званай выбарчай прэсавай канферэнцыі Лукашенко, адказваючы на пытанні польскага журналіста Марка Сыгача, цвердзіў адваротнае. Маўляў, усё ўпіраецца ў Варшаву. Гэта яна нібыта душыць Беларусь санкцыямі і не жадае размаўляць з рэжымам у Менску. Лукашенко старэе. Ён губляе палітычную хватку. Раней яму давалася з усімі, заігрываць з усімі, камунікаваць паміж захадамі, Расіяй, і ад тых атрымліваць грошы, і ад тых атрымліваць. Зараз ён развучыўся. Ён развучыўся размаўляць, развучыўся нават у гэты палітычны флірт. Ён не можа себе стрымаць, калі выступае на публіцы, каб кагосьці не абразіць, не пакрыўдзіць. І ён не разумее потым, чаму з ім ніхто не хоча размаўляць і чаму яму ніхто не давярае. Аднак у адміністрацыі самаабвешчанага кіраўніка Беларусі сітуацыю бачаць больш аптымістычна. Маўляў, сыплюцца як з рога дастатку віншаванні на адрас Лукашэнкі з перамогаю на псеўдавыбарах, ды паступаюць бясконцыя запрашэнні ў сяброўскія краіны. Сейчас получено огромное количество приглашений, которые анализируются нашим Министерством иностранных дел. Исходя из этого, мы по мере доклада нашему лидеру будем выстраивать и график международных визитов, потому что многих лидеров мы ждем и у нас в Беларуси. Это тоже дополнительная ответственность, потому что, безусловно, каждый такой визит требует очень серьезной подготовки. Аднак у якіх канкрэтна краінах чакаюць Лукашэнку, кіраўнік ягонай адміністрацыі Дмітрый Крутой гэтак і не сказаў. Па нашай інфармацыі, МЗС сам выходзіў на замежных лідараў і прапановваў ці сазвоны з Лукашэнкам арганізаваць, каб з нагоды выбараў павіншавалі Лукашэнку, альбо нагадвалі пра тое, што выбары адбываліся, ці не хочаце вы павіншаваць. Ну, это паказвае убогасць і слабасць, але, наколькі я разумею, такая задача была спушчаная лукашэнкаўскаму МЗС зверху, каб усяляк падтрымаць маральна свайго фюрэра. Гэтым можа тлумачыцца і тое, што віншаванні на адрас дыктатара прыходзілі не ў першыя хвіліны пасля закрыцця выбарчых участкаў ці хаця б на наступны дзень, а расцягнуліся на некалькі тыдняў. Сярод тых, хто скіраваў віншавальныя словы ў Менск, былі ў тым ліку лідары КНДР і Кітаю. Што праўда, бачыць Лукашэнку ў гэтых краінах хутчэй за ўсё пакуль не вельмі жадаюць. Камілю, да тебе пытанне наступнае. Огромная колькасць запрашэнняў, але з двумя галоўнымі ёсць праблема. Ты перед сюжэтам сказаў пра запрашэнне сустрэцца з Пуціным. Лукашенко паспяшаўся анансаваць, але за некалькі тыдняў да выбараў, дакладна прыкладна месяц назад, 3 студзеня, Лукашенко анансаваў іншы візіт у Кітай. Мы вельмі чакалі на гэты візіт, але Лукашенко дагэтуль у Кітай не палецеў. Хаця кітайскае кіраўніцтва Сі Цзіньпін павіншавалі яго з перамогай. На твою думку, як цяпер выглядае дачыненні з Кітаем? Чаму Лукашенко апярэдзіў падзею, анансаваўшы гэты візіт, который дагэтуль и так и не отбылся? Лукашенко, как обычно, выдает желаемое за действительное. И единственное, что меняется, это масштаб
этого явления, этой психологической и политической, в том числе, проблемы Лукашенко. Много говорит, не очень адекватно, делает вид, что может больше, чем на самом деле есть. И на примере Китая мы это прекрасно видим. Лукашенко всегда подчеркивал, что там всепогодная дружба. Очень сложно, кстати, перевести это на польский. У нас всегда были проблемы, чтобы смешно не получилось. Всепогодная дружба и вот это стратегическое партнерство. Китай сдержанно, очень осторожно, вроде бы соглашался, но без лишнего энтузиазма. И так на самом деле получается, это внеевропейская альтернативная политика Александра Лукашенко. Все опирается на Россию. В вашем сюжете было про 70% экспорта в Россию, это на российский рынок, а еще добавляется 20% товаров, которые идут из Беларуси через Россию, через морские порты и через железную дорогу. Кстати, тоже и в этот же самый Китай. Прежде всего калий, но тоже и другие товары. Китай не в восторге от того, что Лукашенко делает в последние годы. Китай видел бы Беларусь такую, какой она была до 2020 года. Значит, Беларусь, которая играет гибко, успешно и с Западом, и с Востоком, всем улыбается, обещает много и может служить мостом, коридором для транспорта, для логистики. Такая Беларусь, как сейчас, она Китаю нужна, но уже не настолько, как и раньше. Это тоже и набор всяких проблем с такой изолированной от Запада страной, которая не может даже гарантировать пропускной способности через границу с Евросоюзом, в том числе из-за кризиса с Польшей, о чем вы тоже говорили в своем сюжете. Значит, целый этот комплекс проблем создает такую нагрузку, такой негативный контекст, что замедляет развитие отношений между Беларусью и Китаем, в том числе и международные визиты Александра Лукашенко. Так, Вадим, так само дозволь до тебе питання. Як виглядає ситуація в Україні з усприйманням Білорусі? Ти як представник Об'єднаного переходного кабінету, ну, функціонуєш в Україні, живеш в Україні, так? Як там тепер наближається третя годовина повномасштабної війни? Ті в Україні розуміють, що треба відділяти режим Лукашенки від білорусів, від білоруського громадства, яке підтримує українців у боротьбі, ті з гэтым ёсць праблема? Учора президент України Зеленський зробив заяву наконт того, що ці весною, ці на протягу 25-го года в Беларусь знову почне уваходити російський контингент, і гэта несе прамыя пагрозы як для Украіны, так і для всього регіону. Українці добра пам'ятають 22-й год, люты 22-го года. Яны зрабілі свае высновы. По цілому ряду признаків ми бачимо, що у українців є вже розворот в бок демократичної супольності і білоруського народу. Тобто на сьогоднішній час на експертному рівні, і не тільки на експертному, я думаю, вже і в українській владі з'явилося розуміння, що режим Лукашенки особно, а белорусский народ, белорусские демократичные силы – это особные институции, за якими треба працаваць и иметь свою стратегию. Я спадзяюся, что праца распачата на форуме в Гданьске, на Касушевском форуме присутнічаў замміністра замежных справ Украины, які приймав удел, і я лічу гэта добрым пачаткам такого дыалога. Так, гэта быў вельмі пазітыўны момант, што менавіта украінскі віцэ-міністр замежных справаў прыехаў з Кіева аж у Гданьск на беларуска-польскі форум. І менавіта наш апошні сюжэт, пасля которого мы яшчэ хвілінку паразмаўляем, наш апошні сюжэт будзе пра Касюшкаўскі форум, на котором былі і я, ты, Вадим, і Каміль таксама удзельнічаў у гэтым форуме. Польша правяла ў Гданьску Касюшкаўскі форум. Мэта показать усім, што палякі моцна падтрымліваюць беларусаў. Великую міжнародную канферэнцыю арганізавала Міністэрства замежных справаў Польши. На чале дэлегацыі былі Светлана Тихановская і кіраўнік польскай дыпламатыі Радослав Сікорскі. Міністр здзівіў усіх лекцыяй па беларускай гісторыі. Падрабязней у сюжэце Насты Іліной.
Афіцыйная частка форума распачалася з ускладання кветак рабочым гданьскіх судаверфяў 1970 году, які аддалі свае жыццё за справу свабоды краінаў нашага рэгіёну у барацьбе з захопнікамі і дыктатарамі, а таксама ахвярам вайны ва ўкраіне і рэпрэсіяў у Беларусі. Менавіта рабочыя судаверфяў у Гдыні і Гданьску сталі цэнтрам супраціву ў камуністычныя часы. Тут на судаверфях нарадзілася і салідарнасць, прафсаюзны рабочы рух, які прывёў да дэмакратычных пераменаў у Польшчы. Беларускага дыктатара пакуль не ўдаецца змяніць. Ён правёў свае псеўдавыбары, але дэмакратычныя сілы намагаюцца прыцягнуць Лукашэнку да крымінальнай адказнасці за злачынствы супраць беларускага і украінскага народаў. Літва не толькі прыняла тысячы беларусаў, але ініцыявала справы супраць рэжыму Лукашэнкі ў міжнародным крымінальным судзе. І мы заклікаем усе краіны падтрымаць гэтую ініцыятыву. Мы не можам пайсці на шантаж дыктатара і ніколі не здрадзім нашым каштоўнасцям. Пачаўся працэс стварэння новага міжнароднага трыбуналу ў справе агрэсіі Расіі супраць Украіны. У першай палове гэтага года, так кажуць эксперты, якія працуюць над гэтым пытаннем, будзе падпісана пагадненне паміж Украінай і Саветам Еўропы аб стварэнні трыбунала і статут. Статут, які будзе прадугледжваць у тым ліку адказнасць Лукашэнкі за прадстаўленне тэрыторыі Беларусі для транзіту расійскай арміі, якая заатакавала Украіну. Святлана Ціхановская пераконвае партнёраў, што нельга весці ніякіх дыялогаў з рэжымам, пакуль палітвязні ў закладніках. Пра які дыялог мы можам гаварыць, калі такі ўзровень рэпрэсіяў? Нашае патрабаванне – гэта спыніць рэпрэсіі, і толькі пасля гэтага можам пачаць размаўляць. Гэта муж Святланы Ціхановскай, палітвязень. Святлана Ціхановская дадае, што бяспека ў рэгіёне наўпрост залежыць ад Беларусі. Калі ласка, памятайце, няма міру і бяспекі ў рэгіёне да таго часу, пакуль Беларусь не будзе вольнай. Але адзін з важных акцэнтаў, які рабіўся падчас дэбатаў, гэта пытанне ідэнтычнасці і суверэннасці народаў рэгіёну, бо менавіта гэта ключ да бяспекі і міру ў рэгіёне. Міністр Сікорскі выступіў з невялікай лекцыяй па гісторыі Беларусі. Прагнę przypomnieć. Хачу нагадаць, што канцылярскай мовай Вялікага княства Літоўскага 5 стагоддзяў была беларуская мова, што Беларусь больш стагоддзяў была незалежнай ад Масквы, чым залежнай, што гэта беларусы пад Воршай пад кіраўніцтвам князя Астрожскага далі адлуп Маскве ў 1514 годзе. Гэта ў ВКЛ друкаваліся першыя кнігі кірыліцай, а Расія атрымала свой першы універсітэт, захапіўшы Кіеў. Міністр Сікорскі дадаў, што заходнія краіны слаба арыентуюцца ў гісторыі нашага рэгіёну, і гэта прыводзіць да няправільных палітычных рашэнняў. Калі Пуцін тлумачыў сваю агрэсію супраць Украіны, то выкарыстоўваў гістарычныя міфы часоў царскай і савецкай Расіі. У гэтай сітуацыі варта тлумачыць заходнім краінам, што нацыі ў гэтым рэгіёне маюць гістарычнае права на існаванне, а беларусам трэба рыхтавацца да новага вакна магчымасцяў, калі Расія аслабне і ўлада ў Маскве зменіцца. Вадим, мы на форуме ў Гданьску, Касцюшкінскі форум, былі сведкамі вельмі цікавай такой стратэгічнай заявы міністра замежных спраў Польшчы Сікорскага. Ён заявіў, што беларусам трэба рыхтавацца і чакаць зручнага моманту. Цытую. Ён заявіў: «Я лічу, што Пуцін зрабіў катастрафічную злачынную памылку, уварваўшыся ва ўкраіну. Ён не выйграе, яго чакае правал. І пасля кожнай неўдачы ў Расіі адбываюцца перамены. Гэта будзе момант, калі постсавецкую прастору можна будзе уладкаваць па-новаму. І ў гэты момант Беларусі трэба быць гатовай». Вось, што ты думаеш пра такую перспектыву і як да яе трэба рыхтавацца? Я мяркую, што 25-й год стане кропкай біфуркацыі. Мы, верагодна, жывем зараз в такім гістарычным моманце, які выпадае нацыям раз на 100 гадоў. Гэты перыяд можна параўнаць з 1918 годзе, калі была абвешчана Беларуская Народная Рэспубліка. Нам трэба ўлічыць в тым ліку дзеянні нашых папярэднікаў, не зрабіць такіх памылак. В тым ліку нам трэба мацаваць і адпаведныя інструменты. В тым ліку і маю на ўвазе зачатак новых нацыянальных збройных сіл Беларусі. Так. Але што ты маеш на ўвазе? Што гэта за гістарычныя падзеі могуць адбыцца? Ты маеш на ўвазе, што мірныя перамовы па справе спынення агрэсіі Расіі супраць Украіны? Асабіста я не веру в перспектыву мірных перамоваў. Відавочна, Пуцін не збіраецца спыняцца. Калі і будзе замарозка, гэта замарозка будзе трываць непрацяглы час.
і хутчэй за ўсё паслужыць для аднаўлення рэсурсаў і рэарганізацыі расійскай арміі. І потым яны працягнуць. Адпаведна, гэта разуменне ёсць в Украіне і ёсць в іншых краінах нашого рэгіёна. У нас, па сутнасці, адныя самыя праблемы. Просто зараз экспансія ў Расіі в Украіне ідзе вайсковым шляхам. А так, адмаўленне дзяржаўнасці, адмаўленне ідэнтычнасці – это все, што яны практыкуюць і в дачыненні да беларусаў, дачыненні да украінцаў, грузінаў, малдаван. Так, Камілю, апошняе пытанне в нашай всёй размове да цябе менавіта, як да даследніка Беларусі. На твою думку, як можа выглядаць будучыня рэжыму Лукашэнкі? 30 год ён кіруе, больш 30 год, так? Ці Лукашенка рыхтуецца ўсё-такі у далёкай перспектыве да перадачы ўлады? Ці ён будзе сидзець да апошняга моманту і памрэ на гэтым троне? Твой прогноз. Это моя любимая тема, потому что считаю эту тему самой главной сейчас. Это самый главный вызов и самое слабое, неподготовленное место этой системы. Такая самая слабая, неэффективная составляющая. Лукашенко очень зависим от своей позиции в стране. Он заложник самого себя. Я отдаю себе отчет, что может это прозвучать немножко абсурдно, но это так. После такого длительного периода правления диктатор, который никогда не хотел никакой конкуренции, не вырастил наследника, не воспитал, не подготовил. Механизм транзита власти очень слабый. Это Наталья Качанова, и мы все, особенно белорусские зрители, понимают, что это ничто, это никакой механизм. Значит, наближается хаос в случае смерти или серьезной болезни Лукашенко. Это большой вызов и для страны, и для белорусской оппозиции, и для Запада. Но в том числе и для России, которая, конечно, будет готова, если не потерпит поражения в Украине, будет готова удерживать свое влияние. В Белоруссии будет все делать для этого. Значит, коротко, если уже отвечать коротко, чтобы подвести итоги того, что я говорю, будущее Беларуси очень туманное из-за того, что Лукашенко не готов передавать власть, и он просто считает, что будет править вечно. А это, конечно, большая иллюзия. Так, будучыня Беларусі ў тумане, але і будучыня ўсяго рэгіёна, я б сказаў, што ўсяго свету цяпер у тумане. Так, мы не ведаем, чым скончыцца вайна Расіі супраць Украіны, яе завяршэнне дае нам шанец, той шанец, пра які казаў міністр замежных спраў Польшы Радослав Сікорскі. А маімі суразмоўцамі былі Каміль Клысінскі, аналітык у справах Беларусі і Расіі з Варшаўскага цэнтру ўсходніх даследаванняў. Дзякую, Каміль. Дзякуй, Сергей. А ў студыі Вадзім Кабанчук, прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінету Беларусі ў справах абароны і нацыянальнай бяспекі. Дзякую, Вадзім. Дзякую вам. А мы переходим до нашай апошняй тэмы, апошняга сюжэту, а пасля чаго яшчэ будзе аўтарская рубрика Дмітра Міцкевіча, лінія фронту. Не переключайтеся. А сюжэт вось пра што. Расія не можа кампенсаваць страты жывой сілы ў вайне супраць Украіны. Улады ў Маскве ідуць на ўсё новыя хітрыкі, каб абысціся без другой хвалі мабілізацыі. Бо, натуральна, баяцца як рэакцыі насельніцтва, гэтак папросту і агучыць непапулярнае рашэнне. Пры гэтым казаць, што Пуцін не ў курсе гэткай гульні, нельга. Якімі будуць наступныя крокі Крамля і да якіх вынікаў гэта можа прывесці? Разбіраемся ў наступным сюжэце. У России недохоп мобилизованных штомесяц, страты настолько вялікія, што армія ледзь выходзіць у нуль. Пра гэта сведчыць адзін з апошніх дакладаў Амерыканскага інстытуту вывучэння вайны. Тому що потенціал, мобілізаційний потенціал зараз щомісячний на Росії – це 35-40 тисяч людей, які підписують контракт з Міністерством оборони. Але справа у тому, що втрати російських окупаційних військ в Україні, вони вже давно вийшли за межі 35-40 тисяч. Це вже 45-48 тисяч, приблизно ось такі показники. У снежні і студзені расійская акупацыйная армія страціла столькі жывой сілы, што ўвогуле сышла ў мінус. Мабілізаваных не хапіла, каб прыкрыць настолькі вялікую дзіру. Пры гэтым, запэўніваюць расійскія чыноўнікі, на фронте Расія мае перавагу, а таму абвяшаць другую хвалю прымусовай мабілізацыі не варта. Маўляў, гэтак на поле бою патрапяць непадрыхтаваныя раптоўныя людзі. Ад гэткай мабілізацыі будзе толькі горш. Нам зусім не патрэбна гарматнае мяса. Нам патрэбныя навучаныя асобы, якія дасканала валодаюць зброяй, валодаюць сваёй ваенна-уліковай спецыяльнасцю і могуць дзейнічаць у сваіх часцях ды падраздзяленнях.
Кантракты з Мінабароны падпісалі 740 тысяч асобаў, і гэтага цалкам дастаткова, упіраюць чыноўнікі ў інтэрв'ю расійскаму тэлеканалу RTVI. Рэальныя справы такія, што часткова акупацыйная армія кампенсуе ўласныя рэсурсы нават за кошт звычайных прызыўнікоў. Збольшага яны прыкрываюць расійска-украінскую мяжу ў Бранскай, Белгародскай і Курскай вобласцях. Нягледзячы на тое, што нават гэтага рабіць не мусяць, і Пуцін асабіста абяцаў не прыцягваць новабранцаў да баявых діянняў. Цей потенціал, він аж ніяк не може потенційно компенсувати втрати, тому що за 2024 рік російські окупаційні війська в Україні втратили, згідно з даними Генерального штабу Збройних сил України, більше ніж 430 тисяч особового складу вбитими та пораненими і полоненими. Хутка чакаюцца значныя папраўкі ў правілах аб прызыве. На тэрміновую службу будуць браць з такімі захворваннямі, як сіфіліс, гіпертанія, психозы. Звольніцца з арміі таксама стане цяжэй. Власти в условиях войны максимально стараются удерживать военнослужащих в армии. Даже те, кто оставляют воинскую часть и уходят домой, и их ловят, и им дают не лишение свободы, чтобы контракт не расторгать, а условку и обратно в армию. Адпраўляць на фронт глыбока параненых таксама звычайная практика у российской армии. Действуют героически. Возможности вооруженных сил возрастают. Казаў Пуцін на ўсю краіну літаральна напрыканцы снежня. Рэгіёны не выконваюць нормы па рэкрутынгу, нават да касмічных па расійскіх мерках грашовых выплатаў усё менш ахвочых. Адзінае выйсце – спыніць вайну. Пра гэта адкрыта, абапіраючыся на дадзеныя ЦРУ, па расійскіх стратах казаў нават Дональд Трамп. План мірнага ўрэгулявання, піша Блумберг, ЗША прадставяць на наступным тыдні, а гэта можа азначаць, што крамлёўскага дыктатара удалося даціснуць. А со мной у студии уже мой коллега Зміцер Міцкевич с авторской рубрикой «Линия фронту». Зміцер, с чым ты пришел до нас сегодня? Да, прывітанне, Сергей. У першую чаргу варта ўзгадаць беларускі след у Афрыцы. Бо не так даўно мы аб гэтым размаўлялі, а вось сёння можам пабачыць і пацверджанне. Гэтым разам прысутнасць айчыннага ваеннага прамысловага комплексу знайшлася ў Дэмакратычнай Рэспубліцы Конга, якая ўжо больш за 30 гадоў ахопленая ваенным канфліктам, канца якому не відаць. І вось 30 студзеня баевікі групоўкі руху 23 сакавіка, ці проста М-23, звязанай з уладамі суседняй Руанды, захапілі Гому, буйнейшы горад на ўсходзе ДРК. У аэрапорце Гомы імі сярод іншага былі знойдзеныя скрыні з беспілотнікамі, якія адзін в адзін нагадваюць беларускую распрацоўку дроны Беркут ВМ, вытворчасці канструктарскага бюро Індэла. Там нават кніжка з інструкцыямі па-расейску ляжыць. Першапачаткова Беркут ВМ прэзентаваўся як паветраная мішень, здольны імітаваць як крылатую ракету, гэтак і транспартны самалёт. У медыях з'яўлялася інфармацыя пра пастаўкі беспілотніка в Анголу ў лютым 2019 году. Гэты дрон неаднаразова паказвалі рэжымныя медыі, а таксама яго прэзентавалі Лукашэнку. Это беспилотный авиационный комплекс «Беркут-ВМ», то есть воздушная мишень. Он способен развить скорость порядка 400 км в час. В его электронной системе заложено 6 различных масок, то есть он может имитировать как крылатую ракету, так и самолет Ил-76. Удаление, на которое он может подняться в воздух, это 120 км. При этом в воздухе находиться около 30 минут. А ў сакавіку 2021 году беларускага бізнесмена Александра Зінгмана і генеральнага дырэктара кампаніі «Автрейд» Олега Вотчыца затрымалі якраз у Дэмакратычнай Рэспубліцы Конга па падазрэнні ў гандлі зброяй. Паводле Зінгмана іх цягам 12 дзён дапытвалі прадстаўнікі 4 спецслужбаў ДРК, а потым адпусцілі. Дарэчы, у тым самым горадзе Гома, захопленым М-23, да нядаўняга часу базаваліся баевікі расійскай прыватнай ваеннай кампаніі «Вагнер». Увогуле, кангалезскі ўрад у Кіншасе, сталіцы краіны, апошнія гады актыўна супрацоўнічаў з Расійскай Федэрацыяй, закупаючы там зброю, а таксама запрашаючы наймітаў для навучання сваіх жаўнераў ды дапамогі пры правядзенні ваенных аперацыяў супраць розных груп паўстанцаў, што дзейнічаюць на тэрыторыі краіны. У абмен на гэта Крэмль імкнецца атрымаць доступ да радовішчаў карысных выкапняў, у першую чаргу кобальту, крытычнага ў вытворчасці батарэй.
Відавочна, што і рэжым Лукашэнкі спрабуе ўціснуцца ў гэтую схему праз пастаўкі ўзбраення ды, магчыма, іншай прамысловай прадукцыі. Тым больш, што з разгараннем новай фазы канфлікту на ўсходзе краіны урад ДРК будзе патрабаваць новых і новых паставак. Таму цалкам верагодна, што гэта далёка не апошняя знаходка беларускага паходжання, з якой могуць сутыкнуцца ўдзельнікі канфлікту на тэрыторыі Дэмакратычнай Рэспублікі Конга. Яшчэ пара важных навінаў паходзіць з Украіны. У першую чаргу варта адзначыць, што першыя французскія знішчальнікі «Міраж-2000», якія Парыж абяцаў даць Кіеву ў рамках ваеннай дапамогі, прыбылі ва Ўкраіну. Аб гэтым паведаміў міністр абароны Францыі Себастьян Лекарню. Украінскія пілоты, якія прайшлі шматмесячную падрыхтоўку ў Францыі, зараз будуць дапамагаць абараняць неба над Украінай, напісаў ён у соцсетцы X. Пры гэтым Лекарню не ўдакладніў, якая колькасць знішчальнікаў была перададзена Кіеву. Да гэтага крыніцы выдання «Ля Трибун» паведамлялі, што ў першую партыю войдуць 3 барты, а ўсяго Францыя, якая мае 26 самалётаў такога тыпу, можа перадаць украінскай арміі 6 знішчальнікаў. «Міраж-2000» быў прыняты на ўзбраенне ваенна-паветраных сілаў Францыі ў 1984 годзе. Гэта шматмэтавы знішчальнік 4-го пакалення, які выпускаўся ў дзесятках мадыфікацыяў, ад самалёта-разведчыка да франтавога бамбавіка. Што важна, ён здольны несці ўвесь спектр французскай высокадакладнай зброі, уключна з крылатымі ракетамі «Скальп» і авіябомбамі «Аасм». Верагодна, на іх могуць быць размешчаныя і ракеты «Storm Shadow». Таму цалкам магчыма, што дадзеныя машыны ў першую чаргу дазволяць Украіне павялічыць эфектыўнасць сваіх удараў дальнабойнай зброі ў глыбокім тыле ворага. І вось якраз пра тыл ворага, бо украінскія войскі тым часам пачалі наступ у Курскай вобласці Расіі з мэтаю вярнуць пад кантроль трасу між Сумамі і Суджай, па якой вядзецца пастаўка неабходных прыпасаў для украінскіх вайскоўцаў. Расійскія крыніцы заяўляюць аб выкарыстанні ЗСУ ў дадзеным наступе да 500 жаўнераў і цяжкай бронетэхнікі, у тым ліку нават танкаў «Абрамс». Калі гэта праўда, дык гэта было б першым выпадкам у гісторыі, калі «Абрамс» паехаў па расійскай тэрыторыі. У той жа момант Генштаб ЗСУ паведамляе, што за час аперацыі ў Курскай вобласці украінцы змаглі захапіць больш за 900 ваеннапалонных. Дарэчы, сёння роўна паўгады з таго моманту, як ЗСУ пачалі ўзяць пад кантроль першыя кавалкі тэрыторыі Расійскай Федэрацыі. Цікава, што паводле украінскіх дадзеных за гэты час агульныя страты расейцаў на гэтым участку фронту склалі каля 40 000 чалавек, з чаго 10% 4 000 гэта жаўнеры з Паўночнай Карэі. Пасля такога выніку яны былі адведзеныя з зоны баявых дзеянняў, бо страты склалі ажно траціну ад іх агульнай колькасці, адпраўленай у Расію. Ну, яўна не такога чакала расійскае камандаванне. Так, дзякуй, Дмітрий. Я спадзяюся, што пасля французскіх «Міражоў» з'явяцца шведскія самалёты «Грипен». Пра гэта намікалі ўжо некалькі разоў палітыкі. Ну і амерыканскіх танкаў «Абрамс» будзе больш не толькі на украінскай тэрыторыі, але і на расійскай. А мы ўжо развітваемся на гэтым з вами, дарагія сябры. Гэта быў апошні матэрыял праграмы «Прасвет». Для вас працавалі Сергей Пеляса і Дміцер Міцкевіч. Да сустрэчы на Белсаце роўна праз тыдзень.